Каю! Купер супраць кота. Я, ты и клей. Як маецеся, спадар? Што хочаце абмяняць? Я аддам вам за яго што заўгодна. Я дома, купляць, і ты мусіш гэта ўбачыць. Тата, паглядзі! Пазней, цукерка. Куп! Што там, тата? Вечарам я збіраўся рамантаваць гэты вінтажны тэлефон. Але потым атрымаў гэта! Мехазор мадэлі Ваяр! Воу! У мяне быў такі ў тваім веку. Тут столькі ўсяго. Запускальнік грамавых снарадаў, кібершчыт і суперкруты меч Зельдры! Ой, інструкцыя такая складаная! Інструкцыі для лузераў. Супер-дупер неймаверны клей? Прыклеіць што заўгодна да чаго заўгодна за секунду. І добра, нам спатрэбіцца шмат клею, каб гэта сабраць. Тата! Так, мілі? Ты абяцаў паглядзець на дзівосны спуск Сафі, хадзем! Але ж я... Хутка! Даруй, булачка! Я застануся і пачну збіраць ваяра. Не так хутка, спадар. Мы збяром яго разам. Кладзі клей і хадзем глядзець. Шаноўнае спадарства і дурныя браты! Прадстаўляю дзівосны спуск Сафі! Оу, брава, брава! Цудоўна, неймаверна, пара бегчы. Гэй, гэта была толькі трэніроўка! Заставайся і глядзі, Куп. Добра, мілі, добра. Для таты гэта зашмат спускаў за адзін дзень. Гэй, што ты робіш? І куды ты сабраўся? Добра, спыніліся. Куп, я стаміўся ад тваіх боек з катом Мілі. Вы разбілі мой новы стары тэлефон. Ён нешта вырабляў з ваяром. Нічога ён не вырабляў. Яшчэ адна бойка і будзеш сядзець у сваім пакоі. Ясна? Што ты? Вяртайся, брудны камок шэрсці! Адчапіся! Файна! Тады біцеся ў пакоі хоць до канца жыцця! Голы жукавок іншапланетнік. Я падумаў, ты галодны, сынку. Куп, ты мусіш зразумець, як бацька я павінен вучыць цябе дысцыпліне. Ведаю. Значыць, застанешся ў пакоі да канца дня, як я казаў. Ведаю, але гэта не значыць, што мы не можам сабраць ваяра тут. Круто! Можа гэта, Аня? О, можа так. Вось, так, правільна. Тата! Ты казаў, што паглядзіш, што ўмее мой мішка Том і Том. Ну, абяцанне ёсць абяцанне. Хадзем, Куп. Прабач, тата, я мушу сядзець у пакоі до канца дня. Помніш? Вучыцца дысцыпліне. Так, хай Куп сядзіць у пакоі. Так, слушна. Толькі пакінь для мяне меч. Іду, цукерка.
Кібершчит! Крутий! На що уторопився? Як тобі громовий снаряд, кот? Преч, мавпа тупоголовая! Ён замучить спадара кота! Годі! Вас треба розділити. О, ні! Вас і сапраўды давядзецца роздзяляць. Супер-дупер неймаверны клей! Добра, лічу до 3 мілі. 1, 2, 3. Ну, відаць, пакуль вам давядзецца пабыць разам. Таму варта ўстрымацца ад боек. Пакуль мы вас не расклеім. Глядзі, як лёгка я адбіваю. А вось і вы. Мы знайшлі кнігу рашэнні для ідыёцкіх здарэнняў. Тут сказано, каб распусціць клей, карыстайцеся парфумай. Не? Не бойся, спадар кот, гэта спрацуе. Яно пужае нават скунсаў. Фу! Не? Сродак для старога абутку нават кайданы праесць. Гэй, вы куды? Займіся роботам, пакуль мы не знойдзем нешта яшчэ. Тут сказано, што можа дапамагчы пара кропель радыёактыўнага мелатаніну. Але вырасце другая галава з падсветкай. Ну а дзе адвёртка? Ты што, нешта задумаў? Ну, дзякуй. Мехазор Ваяр. Миссия оборонить землю от іншапланетных уварванцаў. Так! Увага, іншапланетнікі. Вы распазнаны як іншапланетны уварванец. Гэтага не пісалі на коробцы. Рыхтуйцеся да знішчэння. Гэта ўсё ты! Ты перапраграмаваў ваяра, каб ён знішчыў мяне! Увага, іншапланетнікі. Рыхтуйцеся да знішчэння. Вы распазнаны як іншапланетны уварванец. Малайчына, кацяра! Калі ён дастане мяне, то дастане і цябе! Каб уратавацца ад робота, давядзецца дзейнічаць разам! Значыць, я мушу цягнуць і цябе! Знішчыць, знішчыць. Але ён такі круты! Іншапланетнікі. Вам не ўцячы. Гайкуб, мы знайшлі старажытны вуду рытуал, каб прыбраць клей. Цудоўна, тата! Знішчыць, знішчыць. Вам не схавацца. Выходзьце, выходзьце, дзе б вы не былі. Трэба выбірацца! Стой! Не, не! Стой! Ты зусім псіхованы, ці што? Рыхтуйцеся да знішчэння.
Бяжым! Вы заплатите. Вам конец. Нам трэба ад яго адбіцца. Тостер? Давай талеркі. Будем страляць, кот. Ха-ха-ха. Кібершчыт. Час для апошняга удару. Наймагутнейшым мячом Зельдры. Знішчэнне, знішчэнне. Гэта спрацуе. Яно нават скунсаў пужае. Я Мехазор, ваяр і абаронца. Я што, чуў голос Мехазора тут? Мой цудоўны Мехазор! Гэта не я! Кот перапраграмаваў яго на вар'ята! Спадар кот, ты вольны! Сродак мілі раз'еў клей! Нават руку шчыпле! Вось што значыць выкідваць інструкцыі. Ты мне даруеш, партнёр? Можа! Калі не трэба будзе мыць кухню аднаму. Разам пачалі, разам і скончым. Круто! Пачнем з яго! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцаяліне Ваяйковым, Сям'ен Фімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хілукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!